17 кастрычніка 1999 году апазіцыя вывела на марш свабоды ў Менску каля 30 тысяч чалавек. Людзі выйшлі на вуліцы сталіцы з лёзунгамі за рэальную незалежнасць Беларусі супраць новага кола інтэграцыі з Расіяй. Дэманстранты таксама патрабавалі ад улады спыніць выкраданне палітычных апанентаў, выпусціць на волю палітвязняў. У адказ улада выкарыстала сілу. Адбылася сапраўдная бітва з дзясяткамі параненых з абодвух бакоў і дзясяткамі кінутых у турмы. Марш свабоды стаў адной з самых крывавых дэмакратычных акцыяў дзесяцігоддзя. Зрэшты, і маршрут шэсця, і што адбывалася на яго шляху, найлепей можа расказаць адзін з яго арганізатараў Мікола Статкевіч. Мікола, ці насамрэч шэсце планавалася папярэдне, куды выйшлі і колькі было людзей? Акцыя планавалася такім чынам, што мы збяремся на дазволенай частцы. Спачатку мы збяремся на Якуба Коласа, зробім дазволеную дэманстрацыю да Бангалора, плошчы Бангалор, а там аб'явім раптоўна другую частку акцыі і пойдзем у цэнтр горада, каб націснуць на ўладу, каб спыніць здачу незалежнасці. Мы не маглі скідваць эту ўладу, потому што мы разумелі, будзе мяшанне Расіі. Але мы хацелі яе добра напалохаць. І калегі папрасілі мяне вызначыць маршрут другой часткі шэсця і ўзначаліць яго. Я вырашыў правесці людзей па Першамайскай і Ульянаўскай, абысці, так бы мовіць, рэзідэнцыю, это ўсе месцы з таго боку і вывесці да плошчы Незалежнасці. Я думаў, што мы паспеем прайсці, таму што гэта машына вельмі марудна працуе. Але, на жаль, так не атрымалася. Нас спачатку затрымалі на Першамайскай каля рэдакцыі газеты «Вастава Родзіны». І там выставілі ланцуг, адзін толькі ланцуг салдат спецназу ў масках. Калі іх атагналі, калона аб'ядналася ізноў, але за гэты час паспелі на масту вось тут паставіць уже ланцугі. Я зразумеў, што ўжо прайсці не ўдасца і трэба паварочваць калону назад. Гэта было неймаверна цяжка, бо людзі крычалі, што гэта апошні шанс, мы пойдзем до канца. Свабода або смерць. Але я разумел эту сітуацыю і я папрасіў у міліцыянтаў, афіцэраў, дайце мегафон. Яны далі міліцыя мне мегафон, і я гаварыў, і людзі павярнулі назад. У канцы калоны ішлі людзі, якія былі на чале яе, самыя актыўныя, дзерзкія і смелыя і мужныя. Тут быў ремонт, перакладалі плітку. Яны пачалі адбівацца дубінакай пліткай. Загналі гэтых салдат назад за кардоны. Тут людзі уже і сталага веку прыйшлі на дапамогу, там бабулькі, дадукі разбівалі эту плітку, падавалі кавалкі. Некалькі разоў выбягалі салдаты спецназу, каб ударыць у спіну калоне, але іх адганялі. Але натоўп радзел, людзі частка пайшло ў парк, з таго боку уже таксама пад'ехалі аўтобусы, ну і пачалася якая бойня. Пасля той бойкі болей за 100 чалавек звярнуліся па медычную дапамогу. Каля 200 чалавек былі затрыманыя улучана з замежнымі назіральнікамі. Былі распачатыя 62 адміністратыўныя справы і 7 крымінальных. Удзельнікаў шэсця выракалі на 15 сутак турмы, іх абкладалі велічэзнымі штрафамі. 7 чалавек трапілі ў валадарку, улучана з Міколам Статкевічам і Валерыем Шчукінам. Мікола, як арыштавалі цябе, як ты патрапіў у турму і ўсё далей, што адбывалася? Мяне затрымалі, адвезлі спачатку ў міліцэйскі пастарунак, ну а потым мне прад'явілі абвінавачанне ў крымінальнай справе, пасадзілі на валадарку. Я адразу аб'явіў галадоўку. Я быў гатовы да таго, што мне прыйдзецца галадаць там не да смерці. Я быў гатовы да ўсяго, але атрымалася так, што мяне выпусцілі толькі праз 2 тыдні галадоўкі. Потым я даведаўся, што тут былі прадстаўнікі АБСЕ, быў старшыня парламенцкай асамблеі АБСЕ, дэпутат з Румыніі Адрыян Северин, сацыял-дэмакрат, і што яны заявілі ультыматум Лукашэнку, што той не здолее прысутнічаць на саміце ОБСЕ у Стамбуле, які меў адбыцца ў лістападзе гэтага ж года,
калі до конца кастрычніка мяне не выпусцяць. Вот за некалькі гадзін до конца кастрычніка, 31 кастрычніка, мяне выпусцілі, Лукашенко здолеў паехаць на гэты саміт, там каля прыбіральні здолеў злавіць Клінтона і сфотаграфавацца з ім, і потым атрымаў права гадоў 10 казаць: я і мой друг Білл Клінтон. Як склаліся лёсы тых, хто быў з вами вось тут? Пасля таго, як выпусцілі мяне, безумоўна, былі павінны выпусціць астатніх. Маладых людзей, 5 маладых чалавек, якія ішлі па крымінальнай справе, праваабаронцы вывезлі з Беларусі. Я з Валером Шукінам дайшлі да суда, мяне судзілі двойчы. Адзін раз далі, калі не памыляюся, там са тэрміноўкай 2 гады. Вось. А потым уже пасля прэзідэнцкіх выбараў 2001 года, у якіх я не меў права ўдзельнічаць за судзімасці, паўторна судзілі і далі крымінальны штраф, так званы. Вось на гэтым, гэтая історыя для скончылася, але я кажу, пасля гэтага сапраўды вот эта ганебная сітуацыя, калі прэзідэнт, так званы прэзідэнт, Лукашенко ўжо не быў прэзідэнтам, калі ён заяўляў пра гэта, гатовы здаць сваю краіну, пайсці на дзяржаўную здраду, гэта было спынена. Беларусы вельмі рэдка пасля гэтага выходзілі ў такой колькасці, таму што, ведаеце, это незалежнасць, это, даруйце, больш моцны матыў, чым дэмакратыя. Права сумленных выбараў рызыкаваць дзеля этого, это все складанне, это трэба зразумець. А незалежнасць, она уже увайшла ў людзей. І беларусы адстаялі сваю незалежнасць. Не абышлося без крыві. Дзякуй Богу, што адзіныя ахвяры гэтай нашай барацьбы гэта былі тыя людзі, якіх выкрылі і забілі. Марш свабоды 1999 году паказаў беларусам, што з дыктатурай можна змагацца. Высновы вымушаны быў зрабіць і рэжым, бо ўпершыню беларусы паказалі, што ёсць мяжа, якую ўладзе пераходзіць нельга. Гэта незалежнасць і палітычныя забойствы. Я звяртаюся да патрыётаў Беларусі. Сябры, ёсць унікальны шанец. Драматычныя змены непазбежныя. Яны ўсё роўна будуць, але толькі ад патрыётаў Беларусі залежыць, куды пойдзе сітуацыя. А яна пойдзе туды, куды мы яе павядзем, калі здолеем. Будзьма разам, гартуйцеся ў барацьбе. Сілы з'яўляюцца толькі ў таго, хто змагаецца. Без змагання мы не ўратуем Беларусь. Жыве Беларусь!